У мінулым годзе аналагічны кубак быў двухэтапным. У гэты раз арганізатары вырашылі пакінуць один этап, але магчымасцяў праявіць сябе ў офроудзе стала больш. Паспрабаваць сілы вадзіцелі пазадарожнікаў маглі ў наступных катэгорыях: арыгінал, стандарт і спорт. Арганізатары адзначаюць, цікавасць джип-руху расце. Это движение набирает обороты, оно было время немножко заглохло. Сейчас, вы видите, оживили это все движение. То есть тут хорошо, люди стремятся, оттачивают водительское мастерство, навыки вождения. Штурману приходится думать головой, выстраивать траектории прохождения автомобиля. Але, безумоўна, самая складаная задача у вадзіцеля. Менавіта ён павінен разлічваць дакладнасць суадносін паміж газам і тормазам, уваходзіць у стромкія павароты, імкнуцца не буксаваць. Па выніках першае месца ў самым складаным спартыўным заездзе у Юрыя Барысюка. На джипе Юры ездзіць ужо 8-й год. По пересеченной местности катаюсь, как позволяет время, как позволяют возможности. Стараюсь почаще, потому что это и хобби, и спорт. На работе устал, на работе голова кругом идет. А тут на выходные приехал на природу, расслабился, проехался, выпуск адреналина, весь стресс снялся. Приехал домой уставший, но довольный как слон. Кубок ДТСА в джип-трыяле плануюць зрабіць штогадовым. Ну а наступная падзея падобнага формату – Джип-фест. Ён пройдзе 23 чэрвеня. Хотим это мероприятие сделать очень массовым, семейным, чтобы люди приехали с семьями, будут семейные конкурсы, будет где покататься на качелях деткам, попрыгать на попрыгушках всяческих, посмотреть шоу внедорожников. А паглядзець будзе на што, бо спаборніцтвы па джип-трыяле – гэта відавочнае шоу. Мэта заўсёды на першы погляд простая – прайсці трасу за адведзеную гадзіну без парушэнняў. Але на самой справе ўсё куды складаней. Масса адреналіну, выразны разлік сваіх дзеянняў, пастаянны кантроль машыны і, вядома, прадуманая праца з поўным прывадам. Усё гэта джип-трыял. Кірыл Ягораў, Александр Воронин, тэлерадыёкампанія «Брэст».